Ніякай дапамогі ад педагогаў і мабільных тэлефонаў. Толькі ўласныя веды і 45 секунд на роздум. Але гэта толькі ў першым туры, дзе ёсць варыянты адказаў. Наступны этап больш складаны. У фармаце «Што, дзе, калі». За 1 хвіліну патрэбна даць адказ на разгорнутыя пытанні. Если ранее мы задавали примитивные вопросы, скажем, что такое деньги, что такое финансы, как поступать с теми или иными покупками, то на сегодняшний день это достаточно серьезные вопросы, которые уже затрагивают экономику страны. Например, что такое валютное регулирование, как поступать с ценовой политикой в стране. Я принимала участие в Олимпиаде по финансовой грамотности. Я надеюсь, что мои знания мне пригодятся. Также участники моей команды принимали участие в «Что, где, когда». Я надеюсь, их навыки нам помогут в достижении нашей цели, то есть с первого места. Якія 3 літары на шыльдзе банка прыпісаў задаволены злодзей на адным з малюнкаў мастака-карыкатурыста Казаева. Гэта адно з пытанняў другога тура інтэлектуальнай гульні. Для кагосьці цяжкае, для кагосьці не, калі рыхтаваліся належным чынам. У каманды «Залатыя купалы» з гімназіі нумар 1 настрой баявы, забраць увесь прызавы фонд. Жаданне рэальнае, бо каманда падрыхтавана. Мы готовились по стандарту, да. Читали Финграмоту сайт, мы читали многие учебные, получается, статьи, многие научные статьи насчет финансов, созданные, в том числе Нацбанком, а также другими финансовыми учреждениями. Надеемся на самое лучшее. Арганізатарамі турніра выступілі грамадскае аб'яднанне «Белая Русь» сумесна з Беларусбанкам. Галоўная мэта інтэлектуальнай гульні «Вучыць, зберагай, зарабляй» і павышэння агульнага ўзроўню фінансавай адукаванасці моладзі. Мы становимся обществом цифровой экономики, да, и поэтому это видно по востребованности специальностей, в частности, и в высшей школе тоже. И то, что одним из успехов развития вот этой цифровой экономики является финансовая грамотность, это несомненно. Да, то есть мало просто производить идеи и хорошую продукцию, надо еще умело этой продукцией распорядиться. Команды з 9, 25 і 32 школ сталі прызёрамі і пакажуць свае веды на рэспубліканскім этапе гульні. Анастасія Цыкун, Роман Філюціч, тэлерадыёкампанія «Брэст».